Я рада вітаць усіх сёння, прызнаюся, я хвалююся, бо сёння я буду гаварыць пра тую сферу, якая да сёння надзвычай прываблівая, калі гаворка заходзіць пра жыццё традыцыйнай вёскі і нават вёскі сённяшняй. Мы будзем гаварыць пра не зусім звычайных людзей, якія жывуць побач з намі ці жылі побач з намі. І разам з тым яны надзеленыя асаблівымі, і я не пабаюся сказаць гэтага слова, надзвычайнымі ведамі. Сёння мы будзем гаварыць пра найпершых памочнікаў у самых розных вясковых бедах, пры збоях у здароўі, пры бедах у сямейным жыцці, у сацыяльным жыцці гэтаксама. Калі штосьці здаралася ў гаспадарцы, ішлі і ў многім ідуць да знахара. Калі мы наогул вымаўляем гэтае слово знахар, найпершая асацыяцыя, асабліва у людзей, можа, далёкіх ад традыцыйнай культуры, большай часткай на літаратуры, адразу прыходзіць як бы на памяць знакаміты фільм «Знахар», напісаны ураджэнцам Глыбочыны Тадеушам Далінгім-Астовічам. І гэты фільм, які спазнаў проста шыкоўную экранізацыю рэжысёрам Ежы Гофманам. Хто не глядзеў, шчыра раю паглядзець. Вот там якраз не ідзе наўпрост гаворка пра такога вясковага памочніка, тым не менш аспекты знахарства вельмі шчыльна закранаюцца. З іншага боку, калі таксама мы сёння, асабліва маладыя гарадскія людзі, чуюць гэтае слово знахар, часта узгадваюць такія мульцяшныя, так бы мовіць, вобразы з розных кінафільмаў, з кніжак такіх, казачных кніжак. Сапраўды, напэўна, былі і такімі. Калі мы звернемся да ўласна найменняў, якія на сёння бытуюць на тэрыторыі Беларусі для людзей надзвычайных здольнасцяў, то мы ўбачым даволі шырокі шэраг. Тут толькі колькі іх прыведзены на гэтым слайдзе, гэта як два самыя нейтральныя, самыя вядомыя, самыя такія, шматзначныя, гэта дзед і бабка. І вось эта бабка сёння яна гучыць па ўсёй тэрыторыі Беларусі. Што здарылася, трэба ісці да бабкі. Бабка дапаможа, бабка вось пашэпча. Шаптун-шаптуха у такой жа ступені пашыраныя. Далей ідуць такія вось найменні, як ведзьмар-ведзьма, альбо чараўнік-чараўніца, чарнакніжнік, чарнакніжніца, але вельмі рэдка чарнакніжніца. Фактычна адзін-два, можа, выпадкі фіксацыі. Это чарнакніжнік, варажбіт, варажбітка альбо варожка. Калі мы чытаем вось гэтыя найменні пра ведзьмака, чарнакніжніка, чараўніка, натуральна, перад намі як бы такі даволі негатыўны пласт ведаў. Мы як бы ідзем паступова да гэтага. Калі ж звярнуцца зусім да сённяшніх запісаў, ужо без мультфільмаў, без фільмаў, як у беларускай вёсцы гавораць пра тых людзей, якія дапамагаюць. І тут мы ўбачым, што далёка не заўсёды іх трэба было абазначаць нейкім словам. Чараўнік, знахар там ці штосьці. Часцей за ўсё кажуць пра канкрэтнага чалавека, які, і вось тут ужо становіцца вельмі важна, якое дзеянне яны выконваюць. Дапамагаюць, шэпчуць, лечаць, гавораць. Это самы пашыраны па ўсёй тэрыторыі Беларусі вядомы шэраг. Але, можа быць, глядзяць, панімаюць гэтаксама. І наогул вось гэтыя веды, яны не вывучылі, яны іх не спісалі нічога, яны вось у такім дыялектным вымаўленні панялі. Нават я вось прачытаю адзін з запісаў. Тут баба старая жыла, а я ў школу хадзіла ў 7 клас, а галава была памятлівая. Я ўсё і паняла, нічога не запісывала.
на палесе, ад каго пачую, сильно ў мяне была галава, усім нічых адна баба пагаворыць, я прыйшла дадому і ўсё паняла. Вось як бы такі канал атрымання ведаў. У Веткаўскім раёне да сёння вельмі цікавы такі дзеяслоў прэдыкат спытаць. Надо спытаць, маецца на ўвазе шаптаць. Маліць, ваўхвіць, вельмі цікавы дзеяслоў, які мае такія вось адсылкі да тых волхвоў, вядомых нам са старой літаратуры. Знаць, глядзець. Але вось гэта знаць, здавалася, ну вось веды, ці ведаць, знаць. Але ў беларускай вёсцы дзеяслоў знаць, як правільна адносіцца да ведаў трошку такой іншай сэнсавай напоўненасці. Яна знае, это не абавязкова штосьці тое, што ідзе людзям на дапамогу. Знае, гэта чараўніца, скажем так. Але вельмі часта яшчэ і да сёння кажуць на вось такіх людзей, што яна дае вадзічку. Яна дае вадзічку. Не шэпча, нічога не лечыць, проста дае вадзічку і гэтым дапамагае. Калі мы звернемся да такога аспекта, як аўтаідэнтыфікацыя, вельмі цікава, як жа гэтыя людзі самі сябе абазначаюць. І тут мы гэтаксама ўбачым, што няма выразнага самаабазначэння. Ніводная з іх не будзе, ніводзін з іх не будзе гаварыць «я знахар» ці «я там шаптуха». Это будут такие описальные конструкции. Я людям помогаю, ко мне обращаются, ко мне богато приходить. И, до речі, я яшчэ шмат сёння буду гаварыць пра тое, як ставіцца наогул да вот такіх людзей у вёсцы. Але вось тут у сферы ідэнтыфікацыі імі самімі такі страх, хваляванне выставіць вось гэтыя свае веды вонкі, асабліва перад незнаёмым чалавекам. Натуральна, не ўсюды па тэрыторыі Беларусі сітуацыя аднолькавая, але вось колькі запісаў. Толькі ж нідзе не паказвайце, то мяне дзед з двара згоніць, кажа адна бабуля, ці другая. Можна лишь будуць смяяцца з мяне, все будуць знаць, што я лечу. Ці ў Лоеўскім раёне. Не надо мяне на плёнкі, а то тады бабу дурную за палікі. Ну, у сэнсе, фактычна заарыштуюць. Вось мы бачым такі, як бы адзін бок прэзентацыі вось гэтага чалавека перад незнаёмцам. Хаця побач з гэтым ўсё ж такі варта адразу гаварыцца, што існуе даволі выпадкаў, калі бабуля, асабліва ў такой глухой вёсцы, радуецца таму, што хтосьці пачынае цікавіцца яе вось гэтай спецыялізацыяй. Яна баіцца, што не паспее перадаць гэта. І таму вельмі актыўна, з прыязнасцю і настойліва пачынае расказваць з такімі прыгаворамі, што вучыся, дзетка, вучыся, табе ж там дзетак гадаваць, табе это спатрэбіцца. Часам не разумеючы, што фалькларыст, які прыязджае да яе ў экспедыцыю, мэта запісу можа быць зусім іншая. Вось тут нам трэба мець на ўвазе і адразу можа гаварыць вось гэтую неаднароднасць тэрміналогіі. Там у нас была і знахар-знахарка, я іх там не гаварыла, толькі ў загалоўку, і ведзьмак, і ведзьма, і варажбіт, і гэтак далей. І вось на сёння існуе стэрэатыпны, часта літаратурны падзел людзей са звышнатуральнымі здольнасцямі на такія дзве, можна сказаць, групы, якія паміж якімі шчыльная мяжа. Вось знахар, нібыта той, хто добры, чараўнік, нібыта вось той, хто чаруе, той, хто не дапамагае. Калі ж мы звернемся да рэальнай сітуацыі, пабачым, што справа зусім не такая. Па-першае, трэба мець на ўвазе дыахранію. Калі мы гаворым пра, ці зазірнем у час мінулае стагоддзе, пазамінулае стагоддзе, то мы, да, этнаграфічнай літаратуры, безумоўна, то мы ўбачым, што этнографы, збіральнікі вельмі рэдка іх адрозніваюць.
Вось і нават пачатак 20-го стагоддзя Шлюбскі піша. Значную ролю ў жыцці селяніна Віцебскага павета адыгрываюць так званыя чараўнікі, знахары і калдуны. Беларус надзяляе іх аднолькавай таемнай сілай, аднолькавай здольнасцю рабіць уплыў на другіх асоб. Ну і пайшло, вось ён пералічае тое, што гэтыя людзі могуць учыніць іншаму чалавеку. Гэта вось час, як бы дыахранія. А з другога боку, вельмі важна нам мець на ўвазе і дыялектны падзел уласна Беларусі. І калі для поўначы Беларусі, цэнтральнай часткі Беларусі, якраз вось гэты падзел, ён захоўвае сваё месца нават на сёння. Знахар той, хто дапамагае, чараўнік той, хто ці ведзьмак той, хто шкодзіць. Але калі мы перанясемся на заходняе палессе, то мы бачым зусім іншую карцінку. Там, вось тут у мяне будзе, там знахар это будзе якраз выразны чараўнік. Ну, вось Лунінецкі раён. Знахар, ён жа ж на плохое робіць, нахоруе, да плохо людзям робіць. Ну, а шаптуха памагае людзям. Такім чынам, калі мы вось гаворым абагульнена пра ўсю тэрыторыю Беларусі, мы вось дзесьці мусім для сябе вось гэты падзел разумець. Да таго ж, калі разводзіць знахара і чарадзея, як тых людзей, які вот робяць адзін добро, а другі зло, то мы мусім таксама разумець, што адрозненні вельмі часта набываюць ацэначны, а не сэнсаўтваральны характар. Гэта азначае, чалавек, вось інфармант, той, хто расказвае, ён дае ацэнку. Вось гэта такі, а гэта такі. Ну і, напрыклад, вось расказвае такую сітуацыю, што вось у жанчыны гуляе муж. І яна пайшла да вось знахара, ну, назовем яго пакуль што так, па дапамогу. Ён адгаварыў, муж перастаў гуляць, вярнуўся ў сям'ю. Вось яна як бы пазначае гэтага шаптуна адназначна са знакам плюс. Ён захаваў сям'ю, ён вярнуў спакой і гэтак далей. Суседка яе, якая там сестра, цётка, свацця, вось той полюбовніцы, скажем так, яна прыблізна гэтую ж сітуацыю падае з іншага пункту гледжання. Яна кажа, якая гэта жонка такая сякая, вот яны там злюбіліся з гэтай, а вось бы яны б жылі, па яны б там бы дзетак бы гадавалі, і тое, і тое, і тое. Адна сітуацыя пачынае абсалютна вытлумачвацца з розных бакоў гледжання. Але гэта большай часткай, натуральна, тычыцца сацыяльных аспектаў. Калі ж мы гаворым уласна пра захаванне здароўя, то сітуацыя тут больш як бы відавочная. Хаця ёсць таксама свае аспекты. Можа, я яшчэ вярну сюды. Маецца на ўвазе, што практычна кожны чалавек, які надзелены звышнатуральнымі ведамі ў традыцыі, ён можа дапамагчы. А вось падрабіць штосьці, зрабіць зло, тут ужо, калі верыць нашым інфармантам, гэтыя здольнасці мае не кожны чалавек. Альбо ў іншых месцах вось гэта сітуацыя тлумачыцца трошку інакш. Падрабіць можа кожны, падрабіць. А вось адрабіць можа толькі, ну, як бы мацнейшы знахар, альбо адназначна той, які звяртаецца у сваёй дзейнасці да Божай дапамогі. І таму вось гэтая сітуацыя, яна вельмі як бы няпростая і як вось уніз, так і ў шырыню ў дыялектным плане. Калі ж гаварыць у дыахраніі, то вобраз знахара, які карыстаецца паслугамі нячыстай сілы, пачаў фармавацца ў беларускай традыцыі даволі позна, у познім сярэднявеччы і ў ранні новы час пад уплывам ведаўскай дактрыны, якая стала ідэалагічным падмуркам палявання на ведзьмаў у заходняй Еўропе. І вось калі звярнуцца да матэрыялаў копных судоў,
то мы ўбачым, што 17 стагоддзе, а гэта не, калі так ва ўсёй нашай гісторыі, можа, не так ужо і даўно, адбыўся своеасаблівы водападзел, як бы такая межа. Калі на пачатку вось гэтыя варажбіты ці нават ваўхвіты, а гэтае слово сустракаецца ў дакументах, яны вытлумачваліся цалкам пазітыўна. І ніякія суды там не былі патрэбныя. А вось ужо пасля гэтай мяжы пачынаецца ўжо такая даволі адмоўная ацэнка, і вось той чалавек, які дапамагае з лекаваннем, атрымлівае ярлык калдун. Калі звярнуцца да дакументаў, вельмі цікавая справа пападзі, такой грамычыны. Пападзя, заўважым, это жонка папа, якая вось на судзе шчыра прызнавалася, што яна вось дапамагае дзеткам. Дзетак падкормвае, вось і зёлкі ведала. І думала, што абсалютна ніхто за гэта не будзе яе караць. Тым не менш, як бы рашэнне суда было ўжо даволі такое, нядобрае для яе. І вось тут мы падыходзім для таго, каб вось убачыць, чаму вось адзін і той жа чалавек, ён, можа, і рабіўшы прыблізна адно і тое ж, ён як бы вот вытлумачваецца з розных бакоў. І тут мы звернемся непасрэдна да ведаў, да того пласта светапогляднай сферы, уласна з якое і вырастае знахарства. І тут мы мусім мець на ўвазе дваістую прыроду любых сакральных ведаў. Адкуль як бы чалавек мае вось такую здольнасць дапамагаць? Адкуль вось? Нават калі ставіш такое пытанне сёння, ўжо да начытаных, здавалася б, людзей. Як правіла, сёння ўжо знахар это не той, вось не тая непісьменная бабулька ці дзед, а гэта людзі начытаныя, часам даволі абазнаныя ў самай рознай літаратуры. Але ўсё ж таки, вярнуўшыся да 19-20 стагоддзя. І тут, калі у як бы сістэме рэканструкцыі, то мы можам зрабіць выснову, што веды гэтыя чалавек атрымлівае з-за свету. У такім вельмі шырокім паняцці. Што такое вось іншы свет, за светы? Гэта ўсё тое, што чалавек як бы не мае магчымасці спазнаць вось такой наўпроставай, вось не можа памацаць, скажем так, не можа адразу паглядзець. Это тое, што не ўспрымаецца вось нашымі органамі пачуццяў, калі гаварыць зусім проста. Але гэты іншы свет, ён вельмі якасна неаднародны. Ад нябеснай сферы, там, дзе Бог і святыя, ангелы, архангелы, як ідзе гаворка ў замовах, да нізу, свету памерлых, да інфернальнага нізу, дзе месцяцца самыя розныя духі, дэманы, дзе стыхіі, словам, усё тое, што мы не можам, вот, як бы так, наўпрост аднесці да сферы нябеснай. Знахар у сваёй практыцы мае магчымасць звяртацца і да адной сферы, і да другой. І як бы вось чарэпаць свае, запазычваць свае веды, трансліваць веды з самых розных вось гэтых прыступкаў светабудовы. Ну і тады, вось гледзячы, ўжо ці зыходзячы з таго, адкуль ідуць гэтыя веды, можа ўзнікнуць вось той ярлык шаптуна альбо чараўніка. Калі мы звернемся да запісаў не больш 19 стагоддзя, класічных запісаў Шэйна, Раманова, Крачкоўскага, Дабравольскага, то мы ўбачым, што вось людзі веды, назовем іх так, у іх запісах яны паўстаюць асобамі, якія могуць і падрабіць, іх баяцца, і адрабіць. Ну, вось, напрыклад, адна з інфармантак Шэйна у сваім вось лісце апісвае аднаго са знахараў Якулёнак і піша, што гэта быў
вельмі аўтарытэтны знахар у вёсцы. Ён мог усё. Ён быў вельмі добры гаспадар. Прытым яна кажа, што нічым дрэнным, нічога дрэннага за ім заўважана не было. І вось калі гэты знахар перадаў, у многім навучыў Рачынскую сваім ведам, ён кажа: хорошим делам, в умным словам пропадать и Бог не велел. А я помру, все пропадеть. Так я тебе говорить буду, а за тебе люди Богу станут молиться. А только як я помру, ты за мяне обедню отслужи, а то шалить буду, и ты спужаешься. Шалить буду. Уявляете? Знахар, вось памочнік, адназначны аўтарытэт, разумее, што па яго смерці, ён можа раўнавацца з хадзячымі нябожчыкамі, з прадстаўнікамі таго інфернальнага нізу, якіх трэба баяцца. Абедню адслужы. Чалавек сам разумее гэтыя свае здольнасці. Прычым, мяркуючы па запісах, як бы у дрэнных справах ён не заўважаны. Калі звярнуцца да сённяшніх запісаў, 2007, яны лячылі, ён зачаруюць, ён і адчаруюць. Если ён падзелает, то ніхто не паможет, толькі ён і аддзелаюць. Если яго пазваць, угасціць, пагаварыць з ім, тады будзе ўсё ў парадку. А хто яму памагае? Бог ці чорт? Задаю пытанне. А хто яго видзеў? Ці таго Бога, ці таго чорта? Вось як бы такі адказ. Если человек умеет подделывать, так он же должен знать и отделать. А як же? И нават вось бачым, што сённяшнія інфарманты разумеюць вось гэтую дваістую прыроду ведаў. А разам з тым, нягледзячы на тое, што аднаму і таму чалавеку могуць прыпісвацца як вось дзеянні, скіраваныя на добро, так і на зло, вобраз гэтай асобы у народнай традыцыі ніколі не бывае абстрактным, бо належыць ці апелюе да канкрэтнага чалавека, які мог ацэньвацца і пазітыўна, і негатыўна, толькі ў рамках лакальнай супольнасці. Як правіла, калі прыязджаеш у вёску і распытваеш пра такіх людзей, рэдка чуеш у цэлым, вот там знахары ці што. Гаворка ідзе пра канкрэтнага чалавека, які вось менавіта ў гэтай вёсцы дапамагаў, шкодзіў, альбо дапамагаў і шкодзіў разам. Калі ж мы звернемся уласна вось да гэтай асобы, то мы ўбачым і да сёння, і у вялікай ступені вось тое, што я гавару, абапіраецца на палявыя запісы апошніх гадоў 20. Гэта азначае, што это рэальны пласт уяўлення, это тое, што жыве. Так, часта нашы інфарманты ўспамінаюць пра сваіх бабуль, дзядуль, там, можа, яшчэ глыбей, але якраз знахарства гэта тая сістэма, пра якую расказваюць у катэгорыях сённяшняга дня. Дык вось знахар паўстае асобаю больш шчыльна і арганічна знітаваным з прыродаю, светам у цэлым. І гэта інфармантамі падкрэсліваецца адмыслова, не таму, што задаеш там пытанне. Вось, напрыклад, Мікалай Мікітавіч з Абора Ярасонскага раёна, знахар ад Бога, да якога ездзіла там уся ваколіца. Дачка расказвае: любіў лес, работаў у ляснічасці. Ён прыйдзець к любому дераву і мяне вадзіў. Бяроза ён разгаварвае з ей, і я знаю. Ліпа і з ліпай разгаварваець. Стаіць дуб, з дубом разгаварваець. І я это знаю. І яму ответ быў. Ответ быў. Вось на той момант дзіця разумее, што гэта дыялог. Калі ж звярнуцца уласна да насельнікаў прыроднага свету, то найперш хочацца гаварыць, што якраз для знахараў характэрная асаблівая удачлівасць і спор у развядзенні пчолаў.
На пачатак 20-го стагоддзя Александр Шлюбскі, калі апісвае шэраг знахараў, ці ён іх называе чараўнікоў, і гаворыць пра Ціта Старасельскага, знакамітую асобу, а ён пазначае, што той трымаў 90 калод пчолаў. Хто у каго ёсць дома вуллі калоды, той разумее, што такое 90 вулляў. Ну, вось тут як бы запіс з Чашніцкага раёна, як пчолы могуць слухацца, так бы мовіць, знахара. І калі знахар загадае, яны могуць ісці пешкам, як людзі па дарожцы. І вельмі неаднаразова даводзілася слухаць, што знахар, ён ніколі не карыстаўся ні маскай, якую мы сёння надзяем, эту шапку з маскай, ні там пальчаткамі, нічым. Ён ішоў да пчолаў абсалютна спакойна. Прычым не толькі ён сам, а побач маглі бегаць дзеткі. У Сухоцінскім раёне мне расказвала бабуля, што калі выйшла замуж да такога вельмі знакамітага шаптуна, і калі маленькія былі дзеткі, там 2-3 гады, якія яшчэ толькі качаліся, і ён ішоў браць мёд, а уяўляем, зноў жа, хто мае справу з пчалярствам, а як сябе паводзіць пчолы, калі ў іх браць мёд. Ішоў глядзець пчол, і побач качаліся там на паляне гэтыя дзеці, і пчолы іх не чапалі. Жывёла. Калі гаварыць пра дачыненне знахара з жывёлаю, то тут мы ўбачым як бы такую магчымасць знахара абараніць статак ад ваўкоў. Знахар мог увайсці з ваўкамі ў пэўныя адносіны дамовы. Тут вельмі такая слаўная замова, калі знахар звяртаецца да ваўкоў па імені. Ваўкі, Аксен, Максен, Аксіне, прасіне, прасіце Господа Бога. Ваўкі, прасіце Господа Бога. Станавее ў полі, ў лесе пнём, у балоце каменем. Маецца на ўвазе жывёла, якая згубілася. Лес мой лес, лес чысты, лес прекрасны. Перадаю вам усім паклон. Словы знахара, прамоўленыя да леса. І яшчэ адна надзвычай распрацаваная цікавая сфера дачыненняў знахара са змеямі. Тут ізноў жа я звярнуўся да таго якулёнка, пра якога паведамляецца ў творах Шэйна, у запісах Шэйна. Ён піша, што якулёнак ставіўся да прыродных сілаў са страхам і павагай. І калі ён Соф'ю Рачынскаю навучаў лікаванню ад змеі, разам з ёю пайшоў у лес, усю замову казаў таямнічым шэптам, штохвілінна спыняўся і палахліва азіраўся пры найменшым шэпаце ў траве. Знахар баяўся, і гэта ён пераказваў збіральніку, што змяіны цар Ур і царыца Урыца яго падслухаюць. І наогул, да сённяшняга часу, калі гаворыш з носьбітамі традыцыі, з носьбітамі знахарскай веды, яны кажуць, калі шэпчаш ад змяі, то біць яе катэгарычна нельга. А наогул забіць яе нельга. Тое, што змея не будзе кусаць гэтага чалавека, то гэта ўжо нават не абмяркоўваецца, што называецца. І расказвалі бабулі, што асабліва калі мужчына, ён нават мог зрабіць так, што змея не будзе чапаць і там дзяцей, скажем так. Я і ад змяі ўмею, бацька мяне навчыў. Вот мы ідзём у лес, і паўзе змея, я цікаць, бягом ходу. А ён кажа, птушачка, птушачка, 3 разы скажа, бярэ змяю ў рукі і панёс, і яна яго не кусае. Наогул, вось гэты зварот да змяі, як да птушкі, ён мае пад сабою вельмі архаічную міфалагему змяі птушкі, якая мае свае рэфлексы ў самых розных і індаеўрапейскіх традыцыях, на самых розных узроўнях. Але гэта не такі даўні запіс. І яшчэ адзін запіс, які мяне вельмі ўразіў,
Тут яго як бы няма, это Октябрьский район, вёска Граб'е. Бабуля расказвае пра вясковага шаптуна, і яны аднойчы былі ў лесе, там дзялка касілі ці што. І вот кажа, што вот ён думаў, што яго жанчыны не бачаць, а яны назіралі. Вот ён ішоў і ўбачыў, што ляжыць забітая змея, на сцежцы ці дзе. І вот расказвае, што ён паваліўся на каленкі, схапіў і, кажа, рэальна плача. Кажа, сястрыца моя, якая ж звяруга цябе забіла. Ну, вось уяўляем, што это няпроста. І наогул вельмі архаічны матыў магічнага атаясамлення знахара са змяіным царствам, са змяёю, як бы сімвалічнага пераходу чалавека ў поле кампетэнцыі прыроды, мы можам убачыць вось і ў падобных запісах і нават у замове 2015 год. Ты, гад, твараціца, не хадзі па кустах, не кусай людзей, сваіх дзяцей. Ты гад, і я гад, загаварваю твой яд. Знахар атаясамлівае сябе з гэтай далёка няпростай істотай. Дарэчы, існавалі такія парады, што калі хтосьці хоча навучыцца замовам, то трэба прыгатаваць змяю пэўнымі, зварыць, уласна кажучы, змяю з пэўнымі умовамі, з'есці гэтае мяса, і так атрымаеш яе веды. А тут, гледзячы на князя Всеслава, які таксама як бы быў не зусім просты, скажем, князь, скажу толькі, што хоць тут і напісана чараўнік, але мы зноў жа чараўніка і знахара разводзім вельмі умоўна. Будзем разумець тое, што ваўкі знаходзяцца ў пэўных дачыненнях, у пэўным падпарадкаванні чалавеку веды. Ой, я яшчэ все-таки вернуся. Не могу вернуцца. Вось тут. Калі буду вось пра гэтыя тры сферы мы паглядзелі, у нас былі пчолы, у нас былі звяры і змеі. Такім чынам мы бачым тры ярусы светабудовы: верх, сярэдзіна і ніз. І мы бачым, што чалавек веды мае судачыненне з кожнай з гэтых сфераў, і ён як бы ўсё адно той шаман, вось у шаманскай традыцыі, як бы падарожнічае па дрэву вось зверху ўніз, знізу ўверх. Ён, маючы судачыненне з прадстаўнікамі ўсіх гэтых трох ярусаў, фактычна выяўляе сваю адноснасць да ўсіх сфераў светабудовы. І гэта азначае, што ён усюды мае здольнасць атрымаць веду, атрымаць вось тую сілу, якая і дапамагае яму ў вырашэнні цэлага шэрагу медыцынскіх альбо сацыяльных сітуацый. І яшчэ адна вельмі і вельмі няпростая сфера — знахары вера. Маецца на ўвазе хрысціянская, безумоўна, вера. Бо калі мы гаворым пра знахарства у самых розных суполках, адразу як бы такая вось думка, што знахарства гэта выключна язычніцкая сфера, і хрысціянства тут познее, яно як бы наклалася, яно... Ну, што гэта розныя рэчы, і мы мусім гэта разводзіць. Але калі мы з вами гаворым пра чалавека, ну, я не буду казаць ужо зусім 21 стагоддзя, але пра чалавека, пра якога мы можам сёння апісваць яго дзеянне, гэта 19-21 стагоддзе, то мы ў поўнай ступені можам звярнуцца да ўжо фактычна класічных словаў вось Арона Гурэвіча. Я іх дазволю сабе прачытаць. Магічная свядомасць не была проста-напроста якімсьці застылым перажыткам даўніны.
Яна ўступала ў інтэнсіўнае ўзаемадзеянне з хрысціянскімі вераваннямі і ўяўленнямі, так ці інакш засвоенымі народнымі масамі. Традыцыйныя магія і хрысціянства не ўтваралі ў свядомасці сярэднявечнага чалавека розных паверхняў ці асобных скрыняў. Адзінства, што ўзнікла ў выніку іх сустрэчы, не было пазбаўлена супярэчнасцяў і амбівалентнасці. Аднак, тым не менш, яно было адзінствам, у кантэксце якога і старая магія, і вера ў Хрыста набывалі свой сэнс і функцыі толькі ва ўзаемнай суаднесенасці. І калі мы пачнем раскладаць пра палічках расказы пра знахараў, як яны запісваліся ў 19-20 стагоддзі, то мы ўбачым, што ўласна той язычніцкі складнік, а гэта тое, пра што мы толькі што з вами гаварылі, гэта такая знітаванасць з усім прыродным светам. Мы яшчэ пра дэманаў не гаварылі, знахары дэманы, это наперадзе. Гэта як бы стары слой, і мы яго збольшага нават рэканструюем. А так, калі мы гаворым пра знахара, то будуць узнікаць самыя розныя такія кампаненты, як тое, што ён там прадае, чараўнік, прадае сваю душу д'яблу, што ён там звяртаецца па дапамогу да чартоўскіх сіл і гэтак далей. А гэта, уласна кажучы, набытак хрысціянскай эпохі. Але мы бачым, это мы можам так бы як бы разводзіць, прымяніўшы пэўны метадалагічны інструментар у свядомасці носьбіта традыцыі, у свядомасці нашых папярэднікаў і ў пэўнай ступені нават сучаснікаў, гэта адзінства. Я нават хачу, пакуль мы як бы так увесь час гаворым пра бабуль, звярнуліся, напрыклад, да адной з іх, якая проста будзе прамаўляць, як бачым у клубе ці ў школе, будзе пераказваць сваю замову. І мы ўбачым нават на ўзроўні замовы, як ідзе выбудоўванне тэкста, да каго яна звяртаецца, як наогул ідзе гаворка. Только першим разом. Я только перше почитаю отче перед іконою. Тоді читаю, говорить. Першим разом. Отче мы не будем. Да. Першим разом добрым часом приступаем само собой, причастую святую, Духом Святым, утренней герою, чередою. Маловарим, как Божий, сами общих головы. С двумя головочками здесь поки что уже рецидовался, кто спасется. Знал, что живет, что может с мальчиком, с тавчиком, с Божьим держим форму, уже думные, поглядные, ветряные, лутерные, полусладовые, полные, и нарядки. Видите, вы всех пришел Иисус Христос и нес все это хворобы. И это хвороба латырками такое, я такая латырками не. Тетяна Васильівна, нічого не чутно, ні одного словця. Так, пойдем далей, може наступны будзе запіс, може будзе гранчэй. Ну, будем расказваць. Калі ўсё ж таки звярнуцца ўласна да саміх рэфлексій, носьбітаў традыцыі, калі яны спрабуюць асэнсаваць сваю дапамогу, часцей за ўсё пасля пытання, а як вы думаеце, што дапамагае? Я не буду гаварыць абсалютная большасць. Я скажу усе тыя бабулі сённяшнія, і у невялікай ступені это мужчыны. Усё ж таки на сёння мы можам сказаць, што вясковая магія, яна вербальная, лікавальная магія, гэта ўжо у як бы распараджэнні жанчын. Яны кажуць, што я дапамагаю з Божай сілай. Бог дапамагае, не я дапамагаю. І таму такой асаблівасцю светапогляду сучасных лекараў
з'яўляецца абсалютная перакананасць у боскім характары іх дзейнасці. Важна тое, што яна не выступае апазіцыйнай, проціпастаўленай ні царкоўна-рэлігійным практыкам, ні прыёмам афіцыйнай медыцыны. Яна толькі дапаўняе іх. Можна сказаць, што ўсе гэтыя сферы суіснуюць. І таму вера становіцца на сёння фактычна самым моцным такім тлумачальным фактарам па моцнасці. Прычым, гэтая, калі звярнуцца да такога аспекту, як адносіны знахараў з царквою, як праваслаўнай, так і каталіцкай царквою, то яны вельмі няпростыя. Мы з вамі добра ведаем, што царква не ўхваляе гэтыя заняткі, што адносіць да грахоўнасці, асабліва строга з знахарствам, з замовамі змагаецца касцёл і ў пэўнай ступені дасягнуў тут поспехаў. Тым не менш, бабулі, калі пачынаюць расказваць пра гэта, кажуць, што да, бацюшка, і там і да споведзі часам не пускае, і сварыцца, але ж як жа я людзям не дапамагу? Як жа я не вырашыў гэту сітуацыю, калі да мяне там прынеслі маленькае дзіця? І адным з такіх вельмі моцных аргументаў на карысць боскасці сваіх заняткаў яны апелююць да наўпроставых у іх разуменні дачыненняў з вышэйшай сферы. І гэтыя наўпроставыя дачыненні, яны адбываюцца, як правіла, у сне. Запісаны вялікі пласт расказаў, калі бабуля пасля строгага такога строгай размовы са святаром ужо вырашыла для сябе не дапамагаць, все закінула, все ніяк не буду, бачыць сон. І ў гэтым сне да яе прыходзіць сама Божая Маці. Альбо у другіх, некалькі такіх аповедаў запісана, альбо прыходзіць святы Мікола, які кажа: ты там такая, ты будзеш это я рассказываю зараз са Стаўбцоўскага раёна гэты сон, бабуля рассказывае свой сон, што яна не дапамагла жанчыне з вёскі, якая праз некалькі дзён памерла. Памерла, засталася пена жыць, не засталася, это ўжо справа такая. Але у гэтым сне да яе прыходзіць Божая Маці і кажа, што ты будзеш да сваіх апошніх дзён замальваць на табе гэты вялікі грэх. Грэх, што ты магла і не дапамагла. І пасля гэтага яна кажа: як жа? Я ж самой Божай Маці гаварыў, як жа я магу не дапамагаць? Акрамя гэтага, я не магу не ўзгадаць і такія гісторыі, калі, это Верхнядвінскі раён, калі бабуля паказвае сшытак з замовамі і кажа, што яна насіла гэты сшытак вясковаму бацюшку. Бацюшка пагартаў, убачыў, што ўсюды Ісус Хрыстос і Божая Маці, і, як бабуля кажа, ён не асвяціў гэты сшытак. І зараз я дапамагаю, таму што у мяне нават гэты сшытак асвечаны. Гэтаксама шэраг такіх, это асобная была абцялка, тэма для асобнай размовы, вербальная магія, лікаванне і святары на Беларусі. Але пераказваю цэлы шэраг гісторый, калі прыходзіць да бабулі сам святар. Ён прыходзіць, натуральна, па малітву. І зноў жа, я хачу тут, улічыўшы цэлы шэраг дыскусій, якія на сёння разгортваюцца нават на старонках Фейсбука, сказаць пра тое, што сённяшнія бабулі, якія дапамагаюць у вёсцы, яны абсалютна усёй душою, усім сэрцам шчырыя хрысціянкі-верніцы.
І вось гэтая памоцнасць людзям – это частка іх веры. Яны на сёння не звяртаюцца, ну, калі да прыроды так, да зорак, да месяца, да зямлі і гэтак далей, але не да якай інфернальнай там чорнай сілы. І асуджаць іх за гэта, вось, ну, я б не стала. Колькі разоў вось сустрэчы з імі пераконваюць якраз і зваротным. Дарэчы, вось на сёння, это я хачу, каб паляцелі. Вось на думку саміх выканаўцаў, як бы такую дадаюць перакананасці ў памоцнасці, перакананасці ў тым, што лікаванне адбываецца выключна вось з дапамогаю малітвы, з дапамогаю веры Божага Слова. Гэта вось такія своеасаблівыя алтары, якія мы, ну, вот толькі два выпадковыя з вясковых хат. І яшчэ адзін алтар дзеля справядлівасці, ён вось тут. Вось на гэты алтарчык яшчэ паглядзіце. Возьмем толькі яго ў двухкосці, тым не менш, гэта таксама, ну, там вышэй як бы вісіць абраз, но але мне хацелася сфотаграфаваць вось такое суседства. Малітва слова, шарбеля, вангі, ну і бачым таксама. І вот яшчэ, калі пераказваць ці разважаць пра судачыненні хрысціянскага і дахрысціянскага складніку у лікавальнай практыцы, то хацелася б, мы яшчэ далей будзем гаварыць пра ўласна, адкуль жа вось як чалавек становіцца знахарам, але тут, забегаючы наперад, я б хацела пераказаць вось гэты проста, ну, вельмі цікавы выпадак, які я запісала ў Мінску, вось у бабулі, якая сядзела прямо ў нас у пад'ездзе на лавачцы. Калі я пытаюся, вот адкуль у яе гэтыя веды. Это я ад Господа Бога. Это мяне Господь Бог навучыў. Я б не навучылася, я вот і не забываю. Я з ім гаварыла. Я умела волшебно. Волшебно. Яна прызнае, што яна чаравала. Вот ежели человек разведется, так я могу соединить, и ежели не живе, ну, волшебно. Она относила вот все гэтыя приворотки, вот прислушки, да, волшебно. Но вот я ляжу, мне Господь приснился. Пришел дядок, маленький, белые волосики, у гражданским. Я спугалась, а ён: не пугайся, я вот пришел с вами поговорить. А насчет чего? Вот вы так и так, молодые еще, это уже годов 30 тому назад. Так я пришел вам предъявить. Бросьте это, а то будет вам на том свете грешно. Бросьте это. Вы так лечите от Господа Бога. На Пасху разговейтесь яичком и человека спасайте, а это бросьте. Вас Господь помилует, что вы каялись. Я кажу: я не пойму, это усне все. Нет, поймешь, но проговори. Я прием проговорила и знаю. И я уже 30 годов 30. Хай мне кто даст мешок золота, и я не возьму. В сенсе не буду больше займацца тым волшебным. Дарэчы, вось таких выпадкаў, калі чалавек у сне сустракаецца з прадстаўніком вышэйшай сілы, іх даволі шмат. І з аднаго боку яны могуць і ці Ісус Христос, ці вот тут Господь Бог, ці Божая Маці, ці Мікола, ці просто вот дзядок, як бы так вось абстрактны такі персонаж, могуць як перадаць дар, так і навучыць абсалютна канкрэтным словам. Это мы паглядзелі. Гэта мы ўжо гаварылі. Калі ж гаварыць пра вот феномен знахарства ў беларускай вёсцы, і нават трошку адысці ўжо ў бок ад уласна міфалагічнага складніку, то мы ўбачым, што на сёння гэта вельмі моцная сацыяльная роля. Гэта своеасаблівы знахар у вёсцы, гэта своеасаблівы сацыяльны статус. Это той чалавек, які можа у стане і да яго звяртаецца, можа вырашаць цэлы шэраг сацыяльных сітуацый. Не абавязкова ізноў жа толькі лікавальных.
І зноў жа са старых часоў падзяляюць вось мужчынскую і жаночую магію. Тут вось цэлы шэраг самых розных падыходаў да гэтага, калі мужчынская больш чорная магія і скарыстоўваецца пры статуснай барацьбе, хто там будзе мацнейшы. Такіх запісаў у нас вельмі многа. Вось калі пасварыліся там чараўнік з адной вёскі і чараўнік з другой вёскі, хто з іх мацнейшы. І жаночую, ну, калі так можна яе назваць, белую моц, якая знаходзіць выйсце менавіта ў штодзённых жыццёвых клопатах, а гэта вось забеспячэнне здароўя. І калі ж мы будзем гаварыць пра мужчынскія веды, то якраз там як бы выступае ці ў якасці характарыстыкі з'яўляецца такое цікавае паняцце сіла. Калі гавораць, што ох, ён сіла быў, ён сільны быў. Вот той ці іншы, вот там дзед Шаптун, ох, ён быў сільны. Пра бабулю сільная, ну, можа, адзінкі. Это ніякім чынам не тэндэнцыя. Вось гэта сіла, датычна да чалавека ведаў, яна як бы можа улучшаць у сябе некалькі складнікаў. Дарэчы, вось мы пераскочылі на гэты слайд, то я хочу сказаць, хто не ведае, гэта Михаил Владимирович Далманов, славуты Далман. Калі хто хоць колькі цікавіўся гэтай сферай знахарства на Беларусі, то чуў гэта заходнебеларускае. Просто, ну, гэта чалавек-легенда. Дык вось, значыць, гэта сіла для знахара улучшае. Па-першае, дар. Дар. От трэба, это тое, што, чаму не навучышся. Дар, які вось на сёння разумеецца як Божы дар. Практычныя веды. Зусім без практычных ведаў цяжка, хаця усялякае як бы магло быць. І прароцкія здольнасці. Вось калі гаварыць уласна пра практычныя веды ў сферы народнага лекавання, я хочу вось узгадаць такі вельмі паказальны запіс Владимира Добравольскага. І вось, можа, трошку нават вярнуўшыся да таго, як чалавек атрымлівае веды ад Бога. Там гаворка ідзе пра вясковую жанчыну, удаву, якой было шмат дзяцей, яна ніяк не магла іх пракарміць. Фізічна, рэальна не магла пракарміць. І яна вось вырашыла, што, ну, ўсё, яна утопіцца. І калі яна прыйшла да ўжо возера, і фактычна апошні застаўся крок, з'яўляецца перад ёю дзядок, класічны, у сівенькі, невысоченькі, у такой белай кашулі вось падперазанай. Ну, а што ты там, жанчынка? Ну, так і так. А ты ідзі, ты будзеш лячыць. Дык а я ж не ўмею, дзядулька. А ты вот возьми палачку, ці костачку, костачка ў яго. І прыйдзе к табе чалавек, а ты гэтай костачкай вадзі і проста па больному месцы гавары чы-чы-чы, чы-чы-чы. Нават малітве не вучы. І гэта жанчынка прыйшла, і дзяцей выгадавала, і уся ваколіца ёй дзякавала. І вот, як бы резюмуе Добравольскі, вот ён, Божы дар, дзе не спатрэбіліся ні веды, ні вось там прымочкі, кампрэсы ці штосьці іншае. І вось гэты дар улучшае і прароцкія здольнасці па дзвюх лініях. Першае, уласна дыягностыка хваробы і патэнцыйнага вінаватага. Як правіла, калі прыходзіш да знахара, асабліва калі гэта, ну, там не проста вось бабулька такая, якая там, ну, там дзецям толькі дапамагае, больш славуты знахар, ён бачыць, што ў цябе баліць. Самыя розныя спосабы дыягностыкі, але якраз яны не прагавораныя, ім немагчыма навучыцца, колькі не спрабаваў вось пытацца, а як вы бачыце? Ну вот бачу я ўсё, у вачах бачу.
Але акрамя гэтага цікава, што яны не толькі бачаць хваробу, але яны бачаць і хто табе падрабіў, яны бачаць вінаватага патэнцыйнага. Адразу ведаюць, што ага, вот ты там хварэеш таму, што там вот соседка там цераз вуліцу, там у жоўтай хаце, яна табе там вот тое зрабіла. Ён адразу гэта бачыць. Па-другое, вось такі штрых, калі славуты, но праўдзівы такі знахар, ён у чарзе, якая, як правіла, там стаіць каля хаты, можа адразу ўбачыць, найперш вылучыць таго, каму вось патрэбная дапамога. Найперш, і такія таксама ёсць гісторыі, калі вось там бабуля расказвае па маладосці, калі там першае дзіця вось зайшлося ў прыступе і там стала чорная, вось задыхаецца, амаль не жыве, і вось яна бяжыць і там прыбегае, і стаіць такая чарга, і ніхто яе не хоча пускаць, і вот выходзіць, значыць, дзед, Жлобінскі раён, выходзіць дзед, і адразу, ну, маладзічка, хадзі-ка ты ка мне, як добра, што ты прыйшла, я пашапчу, і каб ты вот трошку пазней, усё, вот я пашапчу, і будзе жыць. І, кажа, я прыбегаю дамоў там з гэтай бутэлькі вады, а ўжо мне кажуць, што да, ўжо вот там 2 гадзіны ці колькі яна ішла, это ж не зараз, што сеў паехаў, пеша ішлі. Яму ўжо стала лепш, фактычна адразу як пашаптаў. Атрыманне ведаў, адкуль яны. Першы, самы складаны, самы рэдка фіксаваны момант – это перадача ведаў як пасвячэння. Калі адбываецца цэлая працэдура, і вось Ксенія Михайловна, гэта Расонскі раён, Мікалаевна расказвае, калі яна была зусім малой, і бацька яе на Вялікдзень, это такі дзень, калі нябёсы адкрытыя, што павёў яе да царквы на ўзгорак, і калі яны як бы прыслухаліся, упаўшы на каленкі, і бацька пытаецца: «Остановіся на коленочки, моліся Богу, чуеш? Чую, папа, чую». І яна кажа, што званы званілі пад зямлёй. Яна чуе такія званы. Вось мы бачым абсалютна вот такі фантастычны, містычны акт пасвячэння ў веды. Родавая пераемнасць. Гэта самы звычайны і самы такі пашыраны момант атрымання знахарскай веды, калі ідзе вось па родавай лініі. Ад там дзед, потым да бацькі, да сына, і пайшло, вось расказвае. Не гаворыць, мае прадзеды перадалі, яны ўсе зналі, гэта па патомству перадаецца па патомству. Безумоўна, на 20-е стагоддзе, вельмі няпростае, яно ўнесла карэктывы ў родавую пераемнасць. Калі, уласна, вось мужчынская такая вербальная магія, мужчынскі вот гэты пласт ведаў, ён перарваўся. Колькі мужчын палегла ў часе вайны, колькі было раскулачана, а сярод раскулачаных знахар, як правіла, это моцны гаспадар, колькі іх раскулачылі. І таму вось бабулі на вот апошнія гады ў аповедах ужо яны могуць сказаць, што атрымалі веды там ад свёкра, ад дзеда, а не было каму перадаць па мужчынскай лініі. Паехаў сын у горад, словам адарваўся ад ужо ўласна гэтай веды. Я спадзяюся, што тут будзе чутна. Калі не будзе чутна, перарвіце. Вось гэта бабуля расказвае з Добружскага раёна, як вот цётка выбірала сваю, вядомая знахарка, выбірала сваю пераемніцу. Это моя родная тётка. Вот она меня и научила. А вы это писали, ці запоминали у голове? Нет, писать-то ничего не запомнишь. Коли она уже слабла, и она лежала на кровати, она мне позвала: найди у меня болезнь.
Ну, у нас было 3 племянницы. Так, і яе дачка 4-та. Ну, калі мы прыйшлі, яна ляжала. Позвала старейшую, это братову дачку. Она цапала ничего, я нацапала, она и кажет. А ты только на приказе, ничего с тебя не будет. На другую. Когда за руки поцапала, кажет, у тебя руки дубовые, ничего не будешь ехать. А я меньше их была, а потом свою дачку, она дачку, а ты совсем не ехала. Ну, тогда иди-ка ты сюда, я подошла, ну вот цапай. Поцапала перед моей рукой. Тогда я стала цапать ее. Она цапала в ее животе боль. Скажу, четко, вот тебе боль. Ну, раз твоя нацапала, она тогда засмеялась и кажет, ну, моя племянница, ты будешь глядеть людей. Ну, и она уже слабенькая была. А потом она и кажет, будешь глядеть, постепенно ты будешь людей глядеть. И вот меня молитвы отлишай, там рожа, там все такое приговоры, уроки, ляки. И она давай мне уже, бери за свою юбку. И так же, я за юбку держалась, и она мне рассказывала. За яе юбку? За яею. За яею. Она мне рассказывала. И это все я стала запоминать. А сколько вам годов было? А ну, это я молодая была, она уже мне было годов 25. А я ще, коли я на что это, я не глядела людей. Ну, годов 20 вам было, чи меньше? Не более годов 30. Нет, не было 30. Ну, замужем уже были. Я замужем была. Годов так 27 мне было. Ну, я уже замужем была, а я меньше, я 28, а старшая так 20. Ну, далей бабуля будзе это падрабязна як бы расказваць, але я пра родавую пераемнасць яшчэ колькі словаў скажу. А вось тут якраз ёсць некалькі запісаў проста фантастычных вось у сваім такім гучанні, тым не менш, ну, у апавяданнях, як кажуць, это чыста праўда. Ну, напрыклад, Зміцер Канаплянікаў запісаў у ўсходняй Беларусі такі выпадак, калі нараджае жанчына дзіця, дзяўчынку, і памірае ў родах. І вот бабка, якая прымала гэтыя роды, бачыўшы, што будзе сірата гэта дзяўчынка, яна вось у аповедзе патрымала яе за пальчык. І гэта дзяўчынка, ну, расла як бы нічога ніякага. І вот калі ёй споўнілася там пэўная колькасць гадоў, 16, здаецца, яна ізноў жа бачыць сон, што яна мусіць пайсці да крыніцы. Крыніца як такое сакральнае месца, вот, дзе можа адбыцца сустрэча з прадстаўнікамі тагасветных сілаў. І вот кажа, прыйшоўшы да крыніцы, там ці не поўнач нават пазначаецца, ці поўдзень, як сакральна такія вылучаныя моманты часу, яна там стаіць, і да яе прыходзяць веды, самыя розныя вот замовы, самыя розныя веды тут і практычнага плану, але вот падставовым момантам гэта якраз было тое, што тады патрымалася вот ёй за пальчык. І наогул гэты момант узяцца за руку, хоць вот папярэдняя бабуля кажа, што за спадніцу трэба было трымацца. Гэты момант патрымацца за руку для атрымання ведаў, ён вельмі-вельмі папулярны. Прычым нават уваходзіць у іншыя вось жанры, нават у тыя ж казкі. Хаця многа часцей праз узяцца за руку адбываецца перадача чарадзейных ведаў. Асабліва вот у былічках, калі памірае чараўнік, вельмі цяжка, не можа памерці, ён пакутуе некалькі дзён, вот здаецца, адыдзе, а потым зноў вот ён жывы. І тады пачынае клікаць кагосьці з сямейнікаў, каб узяцца за руку. А сямейнікі, калі не хочуць браць вот гэтыя чартоўствы чарадзейныя, мы сёння пра гэта стараемся гаварыць менш, толькі як бы вось калі разумеем, што знахарства да гэтага датычнае. Стараецца ўзяць неяк кагосьці за руку, усе ўцікаюць. І тады самымі рознымі падманамі вось чараўнікі, ці каб дзіця якое ўхапіць, ці асабліва вот цэлы шэраг расказаў пра чараўніка, які памірае у
больніцы ўжо на сёння у шпіталі. І шукае хоць там медсястру, хоць урача, стогне, як дрэнна, стараецца ухапіць кагосьці за руку, каб адышла вось гэтая моц. І тут даследчыкі кажуць, што это вельмі глыбокі міфалагічны матыў, што веда, якая ёсць у свеце, яна мусіць цыркуляваць. Яна не... Чаму цяжка памірае чараўнік? Дарэчы, і адносна знахараў таксама ёсць такія запісы, што бабка, якая дапамагае, таксама цяжка памірае. І такіх запісаў мала, але яны ёсць. А і вось тут даследчыкі прапаноўваюць такую гіпотэзу, што чалавек, калі ён валодае на сёння гэтымі ведамі, ён адказвае за іх. Ён мусіць не дапусціць, каб перарвалася гэтая нітка, каб не перарвалася традыцыя. Веды павінны як бы існаваць. Тут, дарэчы, яшчэ адзін сон вельмі цікавы. Бабуля кінула шаптаць, стала цяжка, вось, ну, ўсё, як завязала, як яна сама кажа. І зноў жа ўночы. Правда, яна там кажа, што не зразумела, хто прыходзіў, нават Варвару яна як бы нібыта падобная да Варвары, якая вось на абразе ў яе, і кажа: «Не нясі свае лякобы ў запясочны аддзел». Я это добра запомніла, бо так гучыць. Не нясі свае лякобы ў запясочны аддзел. Што ты мусіш дапамагаць і мусіш як бы вось кагосьці навучыць. Але акрамя вось такой родавай пераемнасці, родавай перадачы, асабліва на час 20-го стагоддзя, другая палавіна 20-го стагоддзя, это той час, калі нарадзілася большасць нашых інфармантаў сённяшніх, перадача магла адбывацца і па-за кроўнымі сувязямі. Тут некалькі вось такіх правілаў. Это вучань мусіў быць маладзейшым і па магчымасці найменшай або найстаршай сям'і. Часцей за ўсё малодшы. Калі колькасна ўзяць, то навучыцца веда мог самы вось малодшы, ну, там, хлопчык ці дзяўчынка ў сям'і. І гэта вось навучыць маглі самыя розныя людзі. Это магла быць там жанчына ці мужчына ў вёсцы, якія за пэўныя паслугі. Гэта вельмі шмат запісаў, калі навучаюць якраз у бальніцы. Калі ляжаць тыя жанчыны, асабліва дзеці, якіх ужо паехалі ў гарады, узяць веды не хочуць, ды і не маюць такіх унутраных запатрабаванасцей, веры той не маюць. Словам, бабулі маглі навучаць вось кагосьці маладзейшага ў межах вось шпіталя. Гэта цэлая вось такая сфера на канец 20-го і 21-го стагоддзя. Прыход знахаркі ў сне да хворага. Там мы гаварылі з вами, што прыходзіць сакральны персанаж, Божая Маці, вось Христос, Святы Мікола часта прыходзіць і навучае. А то знахарка прыходзіць у сне да хворага. Ну, такія запісы былі, што ну, вось там захварэла дзіця ў жанчынкі. Яна ўбіваецца, месца сабе не знаходзіць. Все мы разумеем, што такое, калі хварэе дзіця. І вось у часе там вось яна спіць, ці паўспіць, і бачыць там сваю хто жанчыну вот там з вёскі, ці нават не абавязкова з вёскі, тая, якая ўжо даўно памерла. Альбо якая жыве, але дзесьці далёка. Вот быў выпадак, калі расказвае жанчына, што это ж моя цётка, якая там у западная ўжо жыла. І ў сне абсалютна спакойна і настойліва пераказвае альбо тэкст замовы, альбо нейкі вось лекавы сродак, прымяніўшы які вось ужо у рэальным часе, ну, вот дапамога здзейснілася. І затым ужо вот яна пачынае дапамагаць не толькі свайму дзіцяці, але і іншым. І вось тут я вылучыла як асобная асаблівая памяць. Я не напісала добрая памяць, а асаблівая памяць. Можа, гэта і не памяць, можа, гэта дар такі. Ну, напрыклад,
Лепельский район, вёска Сіднікі. Там бабуля, уся акруга да яе ездзіла, не ведаю, ці жывая зараз, але калі жывая, дай ёй Бог здароўя, расказвае замовы, якія так адрозніваюцца ад уласна лепельскіх. Я добра ведаю лепельскую традыцыю, яны іншыя. Ну, я пытаюся, а адкуль вы навучыліся? Адкуль у вас гэты замовы? Яна расказвае. Это было, скажем, 10 гадоў таму, ну, пачатак 2000-х, там, якія-небудзь гады. А яна кажа, што ў часе вайны яна была дзяўчынка. Дзяўчынка. Ну, вот уявіць, калі адняць, это колькі ёй было, там, 10, можа, якіх гадкоў, можа, нават менш. У вёску прыйшлі бежанцы, ваенныя бежанцы. З тых вёсак, дзе са спаленай нейкай вёскі. Кажа, прыйшла гэта бежанка, вся абарваная, там і вошы, і галодная, і вот па вёсцы не надта яе хто пускаў. Кажа, маці пусціла гэтую бежанку да сябе ў хату. Кажа, памылі яе там у лазні і далі цалкам перапрануцца, і пакармілі, і хатуль ей з сабой звязалі. І вот на ноч эта бежанка на печку, значит, легла, ёй там пасцялілі на печцы спаць, і гэтая дзяўчынка вот там побач з ёй. І вот скорба Ксенія, добра вельмі запомніла. Это бабуля Ксенія кажа, што вот мы ляглі, і гэта бабка кажа, вот так вы мяне прынялі, я тебе, деточка, научу. Можа, вот вырасцеш, табе спатрэбіцца. І вот яна кажа, што уночы эта бабуля, ну, бежанка, я не ведаю, якога ўзросту яна была, яна пераказвала вось гэтай дзяўчынцы, падшыванцу фактычна, які, ну, можа, ніколі не чуў пра тыя замовы, што такія існуюць у свеце. Доўгія, разгорнутыя замовы. Назаўтра, ці там праз дзень, я не ведаю, бежанка прыйшла. Бабуля запомніла. І вось лячыла, да, я была ў яе пачатак 2000-х. Ці яшчэ было цэлы шэраг такіх выпадкаў, што бабуля расказвае мне замову і кажа, вучыся. Вучыся. Вот, ну, расказвае. І з такой установкай, што я буду сама гэта практыкаваць, і тады я павінна запомніць. І вось тут я не пабаюся сказаць, што такое дар. Ён ёсць, альбо яго няма. Я займаюся замовамі доўгі час. Я іх перачытала, перабрала, раскласіфікавала, аналізавала, записывала, расшифроўвала. Не сотні, тысячы. І вельмі аднолькавыя. Каб сказаць, што я сходу магла паўтарыць за бабулей. Не. Не. І таму вось гэта асаблівая памяць. Я яе разумею як своеасаблівы дар. Як такая лакмусавая паперка. Табе дадзена, альбо не. Гэта толькі адна з прыступачак, але яна гэтаксама вельмі паказальная. І таму ў працэсе станаўлення знахара можна вылучыць некалькі этапаў. Атрыманне ведаў, здабыццё дара ці атрыманне вот гэтага дара, удасканаленне навыкаў лікавання. Веданне тэкста і ўменне яго прымяняць выступаюць залогам таго, што чалавек стане лячыць. Хаця ізноў жа паўтаруся, што знахар это зусім не абавязкова той чалавек, які можа ведаць замову. Ён можа гаварыць чы-чы-чы і дапаможа. Ці вось канкрэтна вёска Дашкаўка, Магілёўскі район, у часе ўжо даўняй экспедыцыі, вельмі даўняй, я трапіла да знахаркі, і вось была ў яе, ну, паўдня, скажем так. Такая у гадах ужо вельмі, бабуля ўжо была.
Да яе прыйшлі 3 чалавекі. Яна шаптала, не шкода-то на той час не было камеры, вот, каб запісаць. Яна не хавала, што яна шэпча, як яна шэпча. Гэта быў абсалютна адзін і той жа тэкст. Яна мяняла імя хворага і назву хваробы. У гэтым даволі разгорнуты такі вялікі тэкст, але ён быў адзін. Таму звесці уласна вось дапамогу, што гэта дапамагае уласна вось замова, ну, мы б не сталі. Я бачу, што ўжо час сыходзіць. Я хочу сказаць, што на сёння навука не дайшла да той ступені развіцця, каб мы маглі вытлумачыць феномен знахарства. Феномен лекара, народнага лекара, яго дапамогі. Складнікаў вельмі шмат. На першае месца сённяшнія інфарманты ставяць Божую дапамогу. Не я дапамагаю, Бог дапамагае. Я толькі духам, Бог з помаччу. Я са словам, Бог з дапамогай. Ставіць на першае месца. Потым кажуць, што гэта мой дух такі, альбо у мяне кроў такая. Ну вот дух, як бы, больш такія прадвінутыя, назовем іх так, знахары, на сёння кажуць, што это ў мяне біяполе такое, ці энергія. Але гэта словы сённяшнія, словы вычытаныя, у лексікон вясковай знахаркі яны не ўваходзяць. Яны больш кажуць, што вот гэты дух. Ну і уласна слова, уласна замова. Мы на апошняй лекцыі будзем трошку больш пра замовы гаварыць, уласна пра замовы. Гэта таксама дзеянне. Слова перфарматыўнае, слова гэта дзеянне. Што б мы не гаварылі, гэта пэўнае ўздзеянне на чалавека. Таму адмаўляць ролю замовы мы ніякім чынам катэгарычна не будзем. Але вось знахар – это той чалавек, той, ну, шаман, скажем так, які вось можа перамяшчацца паміж светамі, можа адладзіць кантакт з самымі рознымі насельнікамі вось па той больше. Ды і не толькі па той больше, нават у межах соцыума. Ён можа звяртацца. Гэта як бы такі медыум своеасаблівы, наўпрост, да моцы прыроды, да моцы нябесных свяцілаў, да памерлых. Я не кажу да вышэйшых сілаў. Да моцы, скажем, рода, да моцы калектыву, я не ведаю, для таго, каб дапамагчы. Вось тут на здымку адна з маіх апошніх суразмоўніц, мінулы год, Круглянскі раён. Я ўсё ж таки хочу паспрабаваць таксама ўключыць хоць колькі словаў, убачыць неверагодны пазітыў гэтага чалавека. Ой, яшчэ адно, яшчэ вельмі важна, перш чым да той бабулі. Знахар як медыум. Што я мела на ўвазе? Тое, што вот пра той дар, калі бабуля пачынае шаптаць, пачынае нагаворваць, яна мяняецца фізіялагічна. Калі чалавек хворы, на нейкіх хвалях, біяполем, мы не будзем вызначаць гэтае слово. Яна адчувае. Ну вот, напрыклад, бабуля шэпча хвораму чалавеку. Яна не ведае, што ён хворы. Господи, благослови, открутить, как надо. Второй раз дома платить. Обедать нужно, только молиться, практически Божью Матерь, фото у Виктора снимают. А желаю глаз и сердце, желудка, только селезенку, спотик, мочевой, грудь, костей, костей, тело, пальцы, сказку, обедать, капот, Виктора. Господу, Богу здоровья. Ну, пойдем далей, бо час бежить.
Я сама у сваёй як бы практыцы гэтаксама сутыкалася з такімі выпадкамі, калі вот записываю замову ад бабулі. Вот она шмат рассказывает. Там, ну, расскажите от звиху. Ну, та, пошло. Расскажите от золотника, от там, грыжи, от ночниц, от там, для живел. Все рассказываю, все нормально. Расскажите от, вот это Слуцкий район, от там особенно шепчуть зайздрость. Я кажу, ну, расскажите, ну, от зайздрости. Починаєте розказувати. Це бабуля Вера, вельми добре пам'ятаю, як зараз перед очима. Починає розказувати. Ну, сядзела передо мною, там, гадзіну перед гэтым. А словы пачынаюць зайздрасці расказваць, цякуць слёзы. Рэальна цякуць з вачэй слёзы. І кажа мне, ой, табе надо шаптацца, на табе зайздрасці дуже много. Табе надо шаптацца. Нават не магу нічога каментаваць. Хачу яшчэ адну бабулю паказаць. Як мне вось гэту бабульку хачу паказаць. Я читала книжки тоже. Ці ёсць? Не, нема, выключила экран, напевно. 20 книжек у А меня. вот вы примечали вот от Так. этой книжки заговор? Так, зараз мне надо неяк уключыць прэзентацыю экрана. Зараз. Ой. Воры помогают? Вот, да, открылась. Можно просто читать книжки и все. Вот читай молитву, вот наш заговор. И Ну, будет как читаешь помогать. молитву, вот сюда. Вы думаете, что это слово помогаете, а не то, Конечно. что вот, ну, вот Да, так. да. Заговор помогает. А что делать? Ко мне приезжают взрослые, ходить не могут. Я ж заговариваю и на чадетях. Я ж на чаде перетягиваю. Так сама шапку. Надо сначала пошептать человеку, а тогда сам себе. Да, я ж перетягиваю. А от чего вы тогда сами себе шептите? Ну, Йосиф нам пишет Наталья, что надо заговаривать. Хай гэта бабуля будзе на экране, такая милая бабуля. Вот яна сказала вельмі важную фразу. Я ж на сябе перацягваю. Як бы удзел вось вясковага лекара абсалютна фізічны, фізіялагічны ў працэсе замаўлення. Я на гэтым шчыра падзякую за ўвагу. Я падзякую ўсім сваім суразмоўцам, вясковым памочніцам. Памочнікаў у маёй вось палявой практыцы было нешмат. Гэта проста фантастычныя людзі. Столькі ўспамінаў пра іх. Дай ім Бог здароўя, каб яны былі, жылі, дапамагалі і перадавалі вось гэтыя веды далей. Я яшчэ тут колькі хвілінак паспею адказаць на якое пытанне. Там одно пытанне заўвага такая вялікая. Ці правильно зразумеў, што менавіта перадача вот гэтага дара, інфармацыі, ведаў, увесь курс как бы так гэтай навукі, ён перадаецца разова і аднакратна. А пасля нейкае павышэнне кваліфікацыі, паэтапныя пераходы, там школа, вуз, ад'ютантура і так далей, кантакты паміж знахарамі, нейкія канферэнцыі, умоўна кажучы, да? Як это на працягу жыцця? Там жа нейкі, прынамсі раз на год, трэба знахару сустрэцца з нейкім іншым знахарам, перапамаліцца, ёсць такая традыцыя. Ці заўважаеце гэта пасколькі? Уласна, калі гаварыць пра дар, так, у абсалютнай большасці аповедаў дар перадаецца разава. Але вось гэтая
шліфаванне, так бы мовіць, сваіх навыкаў вельмі залежыць ад традыцыі. А, дарэчы, калі я так гаварыла, што бабулі свабодна вось расказваюць, як гэта круглянская бабуля вось сядзіць і мне тут пераказвае, то ёсць на тэрыторыі Беларусі месцы, дзе традыцыі абсалютна закрытыя, дзе пераказаць замову ўслых, это азначае, ты згубіш проста свае памоцныя здольнасці. І таму вот вы кажаце там сустрэцца там з кімсьці, магчыма, гэта можа быць вельмі розная традыцыя. Я, напэўна, казала мінулы раз, паўтаруся зараз. Чым больш архаічны нейкі складнік традыцыйнай культуры, тым больш ён варыятыўны. Знахарства – это, можа, самы архаічны складнік у нашай культуры, вельмі архаічны. І таму вось адрозныя пазіцыі могуць назірацца нават у суседняй вёсцы. І вот такі вылучны асаблівы знахар можа сказаць, расказаць, ці там пра яго такія рэчы, ну, проста унікальныя, якія больш нідзе не паўтарыліся. Таму вось тут на ваше пытанне можна сказаць і так, і не так, але адносна дара так. Ці можа быць, ці не. Добра, пакуль дзякую. Ну, калі ласка. Добрый вечер, спадарня Таццяна, добрый вечер усе іншыя. Калі дазволіце, я таксама маю шмат пытанняў. Перадусім, дзякуй вялікі, лекцыя, которую можна... Я першы раз, па ўсім сваім жыцці занатавала 4-5 сторонак пытанняў, але пастараюся абмежавацца некалькі, і мае пытанні наступнае. Перадусім, на адно вы адказалі наконт такога канфесійнага падзелу і адносінаў як бы паміж хрысціянствам, каталіцкім хрысціянствам, праваслаўным і іх стаўленнем наогул да знахарства. Але з гэтага таксама вынікае маё наступнае пытанне, і менавіта тое, аб чым вы казалі трошку на пачатку сваёй лекцыі. Вось гэтай... У мяне стварылася такое ўражанне, не ведаю, ці я маю рацыю, што тыя запісы этнаграфічныя з 19 стагоддзя, там, ці пачатку 20 стагоддзя, у іх як бы магія цёмная і светлая, то бок і гэта там любоўныя замовы, умоўна, нейкія там больш негатыўныя рэчы і светлыя, яны не падлягаюць нейкай маральнай ацэнцы, то бок што яны такія, маральная ацэнка ў іх абсалютна нейтральная. У сваю чаргу, у сённяшніх палявых запісах, которые вы давалі як прыклад, што ўсё ж такі гэтая маральная ацэнка, яна ўжо абсалютна іншая. І тое, што мне таксама неяк там сустракалася пры размовах, што лекаваць так, як найбольш, што гэта пазітыўна, але калі там якая-небудзь любоўная магія, што не, гэта ўжо зло, і гэтым мы не займаемся. То бок сапраўды такая змена наступіла, на ваш погляд? Тэндэнцыя. Я б сказала, што гэта не катэгарычная змена, але тэндэнцыя. Сапраўды на сёння наогул даволі рэзкае размежаванне таго, хто лекуе і таго, хто чаруе. Запісы 19 стагоддзя, адна і тая ж асоба можа і тое, але больш, скажем, гэта, ну, але можа там і падчараваць. Альбо, ой, ён жа быў такі страшны чараўнік, і потым праслізгвае, што дык ён жа столькі дзетак вылечыў. Як бы для запісаў 19 стагоддзя это як правіла. Сёння трошку сітуацыя іншая. То дзякуй вялікі. Другое пытанне, але пастарайся сапраўды абмяжоўвацца. Ці, на ваш погляд, наогул як бы жыццё шаптунства, жыццё замоваў у культуры, і што гэта як бы жывая з'ява, яна неяк звязаная з гэтым падзелам на вусную культуру, на светапогляд вуснай культуры і светапогляд ужо пісьмовай кніжнай культуры? Я, можа, скажу, што на гэтую тэму я буду вельмі шмат гаварыць у наступнай лекцыі, калі буду гаварыць пра замовы. І там пісьмовая культура будзе займаць вялікае месца. Але уласна у станаўленні вобраза ці дыскурса знахарства пісьмовая культура пакінула свой вялікі адбітак. Яна ўнесла гэтыя складнічкі, гэтыя дамовы там з д'яблам, і, скажем, это ўсё, яно прыйшло, безумоўна, з пісьмовай культуры. Таму
На сёння, але ўсё роўна адно ўплывае на другое. На сёння гэта настолькі знітаваны комплекс, што мы не можам, вот калі мы возьмем усю традыцыю, выражам з яе, допустим, хрысціянства і скажам, што гэта язычніцтва, так не атрымліваецца. Як хрысціянскія кніжныя, мы хрысціянскія напішам раўно кніжныя традыцыі ўплывалі на вусную культуру, так і са свайго боку вусная традыцыя вельмі шмат унесла у ўласна-літургічныя практыкі, вясковая, я маю на ўвазе, дзейнасць святара, частку яго там казанняў самых розных, вытлумачэнняў і гэтак далей. Дарэчы, калі гаварыць пра каталіцкі касцёл, я проста у мяне у маёй практыцы быў такі выпадак, калі я запісала 2 замовы ад ксяндза у касцёле. Прама у касцёле. Ён, правда, іх кваліфікаваў выключна як малітвы, але адкрыць любы класічны зборнік замоваў это адно в адно. Але пра гэта таксама наступны раз я буду гаварыць. Добра, я вас еще про гэты выпадак дапытаюся асобна. І апошняе пытанне, которое таксама звязана, я ведаю, што вы займаецеся шмат замовамі ў еўрапейскім кантэксце, ну, то, што мы з вами таксама размаўлялі наконт нямецкіх замоваў, і тое, што вы узгадвалі вось аб такіх больш прыродных тэкстах і такіх тэкстах больш хрысціянскіх, то бок ці, напрыклад, вось як бы беларуская практыка у такім агульным еўрапейскім кантэксце, ці гэтых супольных замоваў больш менавіта такіх вось такой катэгорыі, там, не ведаю, хрысціянскіх замоваў, умоўна апакрыфічных тэкстаў, ці ўсё ж такі таксама трапляюцца супольныя вось гэтыя прыродныя, натуральныя тэксты? І тое, і гэта, як бы, Каця, наша наступная гаворка. Яна як бы анансаваная беларускія замовы ў еўрапейскім кантэксце. Я пастараюся паказаць, што нас аб'ядноўвае з еўрапейскай вербальнай магіяй і можа штосьці уласцівае выключна нам. Хаця вот гэтыя заявы пра унікальнасць, тут трэба быць вельмі асцярожным, бо сёння я кажу, што гэта унікальнае, а заўтра я гэта дзесьці адшукаю. Таму Дякую вялікі. Татьяна, ты хотела задать питание, включая микрофон. Ага. Про европейский контекст и про то, что вы згадали пераслед людей, которые были варажбітамі, и что он скончился в 18 стагоддзі, и, может быть, пачаўся недзе каля 14 стагоддзя. З пункту гледжання беларускага кантэксту, як вы думаеце, чым ён быў абумоўлены і пачатак і канец пераследу дзяржавамі ведьмаў? Ну, гэта пытанне вельмі складанае, Безумоўна, пачатак і канец гэта прыйшло з еўрапейскай традыцыі. Гэта адбівае наўпрост нашы кантакты, нашу пераемнасць і падрыхтоўку ў пэўнай ступені вось тых асобаў, якія гэты суд здзейснялі. Калі гэта чалавек цалкам, які, што называецца, на мясцовых традыцыях, гэта адно. Калі чалавек, які прайшоў, так бы мовіць, еўрапейскія універсітэты і абазнаны ў інквізіцыйных, скажем, момантах, ён гэта вытлумачвае зусім па-іншаму. Але, на вялікі жаль, вот якраз гэта дзялка ў беларускай гістарыяграфіі распрацаваная яшчэ недастаткова. У нас толькі асобныя такія працы, згодна з якімі, ну, это трэба браць все магчымыя пісьмовыя дакументы, што называецца пад лупай чытаць кожную літару, каб сказаць дакладна, што гэта ўзнікла ў такі час, перастала фіксавацца ў такі час. Мы шмат нашых дакументаў нават па-за межамі Беларусі, і гэтыя тэмы, яны сталі даступнымі і нават для навукоўцаў у плане магчымасці імі займацца зусім нядаўна. Это 20-30 гадоў для навукі гэта нішто. І якраз у беларускай сітуацыі мы хутчэй кінуліся вывучаць сваю гісторыю трошку іншую, чым чарадзейскую гісторыю.
Тым не менш ёсць вот як бы у нас даследчыкі, ад якіх чакаем у хуткім часе вот прарыва тут. Мгм. Ну, вы вельмі нават і адказалі, што это не наша прыдумка пераследаваць Ну так, знахара. там яшчэ это толькі асобныя звесткі мы маем. Вот, каб рабіць высновы, вельмі цяжка. Мгм. Дзякуй. Уже у нас час, на жаль, выйшаў, і мае все пытанні засталіся пытаннямі. Я Мне- наступны раз зраблю каротенькі выступ, і мы зможам абгаварыць усе пытанні. Ну, не хочацца каротенькі, хочацца ж таксама все паслухаць. У мяне самае гарачае пытанне, ці ведаеце вы паходжанне гэтага імені Ур і Урыца змяіных? Ёсць Што? версія, што з выраем, як ірай, вырай, што гэта як бы вырай, і гэта, ну, вот такі асноўны насельнік гэта. Але это натуральная гіпотэза, это трэба Это же праводзіць цэлы шэраг працэдураў. вельмі цікава, потому что это ж семіцкае слово святло. О, тым больш, тым больш. Мне просто вельмі цікава. Это я першы раз чула. І гэта ці часта гэтыя урыца ёсць? То есть гэта Не рэгулярная рэч, ці гэта унікальная? Унікальная. Унікальная. І зноў жа вот пра унікальнасць я ўжо казала, але у тым Ну, ясна, з таго, што мы ведаем. з таго, што на паверхні, і прычым это запіс Романова, ну, яго запісы, это 19 стагоддзе, такі класічны, у пазнейшых, але перагляджу, просто перагляджу. Не сустракалі, мне вельмі цікава гэта імёны. Я перагляджу адмыслова. Вот як я сустракала вот таксама ў адным месцы, што цмок вяль, і вот просто вот калі канкрэтна імя называецца, вот тады вельмі цікава. І вот это імёны ваўкоў, яны мяне просто, ну, зусім пакасілі. Это таксама. І вот гэта таксама пра ваўкоў, гэта як бы рэгулярна ці рэдка? Да ваўкоў рэгулярна. Рэгулярна. І вот гэты шэраг імёнаў, ён паўтараецца, фактычна дублюецца датычна да духаў локусу, да добрахожых, да невідзімцаў. Это вот усходняя Беларусь, это Пасожжа нават. Там вот традыцыя звароту да духаў прасторы вельмі паважліва. Там гэта ніякія не чэрці катэгарычна, гэта вельмі паважлівыя хазяіны, іх там называюць, это партнёры у нашым свеце, і яны, і нават імёны па бацьку ёсць. Які-нибудь ты там Феодосій, там які-нибудь Артемьевич, все вот такое. Можа там з налётам нават стараабрадніцкай культуры вот, у Веткаўскім рэгіёне, але імёны такія, не штодзённыя вот, для нас звыклыя. Таксама цікавая вельмі дзялка для доследу. Ну так. Дзякуй вялікі, просто што вы сядзелі б яшчэ гаварылі, ну просто наш ужо час выйшаў. Шчыра дзякую за ўвагу. Дзякуй. Ну, да наступнай сустрэчы. Праз тыдзень сустракаемся. Вялікі дзякуй. Всего найлепшага. Так. Дякую.